Ці бачили ви, як прем'єрка Італії Джорджія Мелоні закликає країну кинуться на уборку урожаю? Io sono Giorgia, sono una donna, sono una madre, sono italiana, sono cristiana. А ці чулі, як польський президент Кароль Навроцкі мотивує камбайнераў малаціць больш актыўна? Хто виграв меч? Вядома ж, так мы жартуем. Ані Мелоні, ані Навроцкі не займаюцца уборачнай кампаніяй. Роўна, як не робіць гэта кароль Швецыі, ані канцлер Нямецчыны. На захадзе, ці ў ЗША, Канадзе, гэта справа фермераў, якія зарабляюць грошы. Але ёсць краіна, дзе падчас жніва уборачнай павінна жыць уся нацыя. Лучше работать в поле, чем воевать. Поэтому вот это наша война, мирная война. Самы звычайны, але без іроніі вельмі патрэбны сельскагаспадарчы працэс у Беларусі ператвараецца ў бітву за ўраджай. Хаця штогод яна больш нагадвае кепскі спектакль. Горячий август, день второй, святой и самый дорогой для пацанов, кто за страну, хоть завтра в бой. Кожнае лета ў свеце мільёны людзей выходзяць у поле. Французскія фермеры, польскія гаспадары, амерыканскія агракарпарацыі, украінскія аграхолдынгі. Яны збіраюць ураджай, прадаюць яго, зарабляюць грошы. Для іх гэта найперш эканоміка. У Беларусі ўсё выглядае інакш. Там на уборачнай нават МЧС. Например, в Гродно губернатор попросил выделить дополнительных механизаторов по отвозке соломы с полей. Кожны год у Беларусі тысячы студэнтаў, чыноўнікаў і нават салдат кідаюць свае справы і едуць у поле. Не таму, што хочуць, а таму, што трэба выканаць план. Гэта кадры з Мсціслаўскага раёну, дзе да ўборачнай прыцягнулі салдатаў. Ужо 30 год вакол натуральнага сельскагаспадарчага працэсу створана цэлая палітычная сістэма. І асабіста кантралюе уборку, вядома ж, сам Лукашенко. Вот этого бардака терпеть никто не будет. Вместо того, чтобы на местах принимать меры, мы заседаем. А у нас в стране пьянки, воровство и бардак. І так з паловы 90-х тая самая песня. Чыноўнікі ездзяць па палях. Часам за стырно камбайна садзяцца і старшыні райвыканкамаў. У гэтага, праўда, ёсць алібі. Ён у юнацтве працаваў камбайнёрам. Гэта старшыня Стопецкага райвыканкаму. Але не толькі ездзяць, але і цытуюць геніяльныя думкі свайго галоўнага начальніка. Как глава государства очень правильно заметил, что хлеб всему голова. Ствараюцца перадавікі. Да працы прыцягваюць студэнтаў і моладзь, бо ў краіне дэфіцыт працоўных рук. У студэнцкім атрадзе задзейнічаны 21 баец. Для маладых людзей усталяваны гібкі графік. Працоўны дзень падзелены на 2 змены па 4 гадзіны. Гэта дазваляе моладзі зарабляць і пры гэтым адпачываць на канікулах. Дзяржаўныя СМІ ператвараюць гэта ў штогадовы нацыянальны рытуал. Куда ты, туда и я, куда ты, туда и я, куда ты, туда и я. Даже не думай, вместе поедем. І, як вядома, кожная бітва мае свайго палкаводца. У выпадку бітвы за ўраджай гэта зразумела Лукашенко. Ён асабіста збірае нарады з урадам, ставіць задачы, робіць вядомыя на ўсю краіну аблёты палёў на верталёце. І пры гэтым не грэбуе пагрозамі. Распущенность и разболтанность крайняя. Эта неделя и следующая, и мне доклад. Тых, хто на яго думку ухіляецца ад працы ці шкодзіць жніўнай кампаніі, ён прапановвае адпраўляць у армію. Хай служаць у лесе. Адданыя сілавікі, губернатары прымаюць пажаданні шэфа пад казырок. У нас таких пару-тройку десятков набралось, как я шучу, на взвод мы их набрали. Это те, кто не понял, что все работают на урожай и решил на этом или нажиться, или какие-то еще свои вопросы решить. Ну, расхитители, как раньше говорили, социалистического имущества, да, народного добра. З яго вуснаў штогод гучаць самыя дзівосныя прапановы і загады. Але уявіце на імгненне, а што было б з уборачнай у Беларусі,
калі б Лукашенко раптам знік? Камбайны б не выйшлі ў поле, дождж бы затапіў палі, ці рабочыя адмовіліся працаваць. Што канкрэтна змяняе спектакль пад назвай «Уборачная»? Як гэта мяняе сутнасць справаў? Якім тады чынам гэта рабілі без Лукашэнкі? Дарэчы, Лукашенко любіць палохаць 90-ми, маўляў, вось тады была галеча, не дай бог. Какой была в 90-е годы разоренная, несчастная, жалкая, бедная, всеми брошенная Беларусь, и какой она стала. А цяпер факты. Акурат у першыя гады незалежнасці Беларусі збор ураджаю быў вышэйшым, чым у савецкія часы і ў першыя гады Лукашэнкі. Ад 91-го до 94-го года ў Беларусі збіралі па 7 і больш мільёнаў тоннаў. А вось пры Лукашэнку гэты паказнік радыкальна ўпаў, нават да 5 мільёнаў. Спатрэбілася амаль чвэрць стагоддзя, каб стабільна вярнуцца да такіх паказчыкаў, як у часы Шушкевіча. Гэта добра разбурае папулярны прапагандысцкі наратыў, што да Лукашэнкі сельская гаспадарка была разбураная, а вось ён усё аднавіў. Ну и что ты хочешь сказать про это фермерское хозяйство? І менавіта, каб адцягнуць увагу ад фіяска, у палях пачалі з'яўляцца ваенныя камісары, зборныя ўзводы з тэхнікай людзьмі, салдаты пачалі дапамагаць перавозіць збожжа і абслугоўваць тэхніку. У мінулыя гады да жніўнага фронту далучыліся нават дэсантнікі і байцы ўнутраных войскаў. Сёлета гэта нават так званыя дармаеды. Але плён гэта дае мізэрны. З году ў год кантралёры выяўляюць тое, што квітнела и за советским часом. Так было и сёлета. Доходило до того, что работники хозяйства придумали схему залить в неподготовленный комбайн 50 литров солярки, выгнать в поле, чтобы испачкать, оформить липовую путевку и поставить на ремонт. Условно был готов, вышел в поле и сломался. Старшыня дзяржкантролю Герасимов докладывая Лукашенку, что у многих господарках не хапае рабочих. Таму самому Лукашенко, які годами выганяе з Беларусі беларусаў, каб пазбавіцца ад нелояльных грамадзян. В каждом 10-м проверенном хозяйстве нет закрепленных механизаторов, один человек на 2-3 машины. На фоне дефицита кадров выпускники без должной подготовки. Некоторые отмечают, пришла молодежь, ужас подготовки никакой, трактористы боятся садиться за руль. Начали объяснять, так они собрались и ушли домой, и не уволишь. Пры гэтым краіна вымушана імпартаваць збожжа. У 23-м годзе на замежную пшаніцу выдаткавана каля 50 мільёнаў даляраў. Сельская гаспадарка ў Беларусі датуецца дзяржавай, а колькасць калгасаў і колькасць занятых у аграрным сектары за апошнія дзесяткі гадоў значна скарацілася. У той жа час суседняя Літва, дзе людзей жыве утрая менш, чым у Беларусі, збірае столькі ж сама збожжа, як у Беларусі. Як такое магчыма? У беларускай мадэлі жніво павінна пацвярджаць простую ідэю. Без асабістага ўмяшання кіраўніка дзяржавы сістэма нібыта не справіцца. Таму Лукашенко кожны год з'яўляецца ў полі, патрабуе, крытыкуе, кантралюе. Гэта стварае ўражанне, што менавіта яго удзел і ёсць галоўнай умовай добрага ўраджаю. А калі нават уборка збожжа залежыць ад кіраўніка краіну, то тым больш ад яго, паводле гэтай логікі, залежыць усё астатняе. Але мы ведаем, ад каго ўсё залежыць насамрэч. І калі ваша вечарынка выглядае не так, нават не думайце мяне на яе запрашаць.